Буб, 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 будучыня. 15 гадоў таму я б рагатаў з чалавека, які прапануе забараніць дзецям інтэрнэт. А сёння я гэтую забарону падтрымліваю. І мне гэта зусім не падабаецца. Разбіраемся, чаму дзяржавы адна за другой прызнаюць сацыяльныя сеткі праблемай, чаму проста іх забарона нічога не выправіць і што сапраўды губляе дзіця, якому ў сучасным свеце з смартфонам у руцэ больш ніколі не бывае сумна. Я прачытаў 2 дзясяткі першакрыніц інтрыгуючых, трывожных розных навуковых даследаванняў, сацыялагічных апытанняў і афіцыйных дзяржаўных дакументаў. Я, Віталій Ляхновіч, гэта Бубу-будучыня. Падкаст пра тое, на чым варта затрымаць позірк. Дзіўная, недаацэненая, трывожная, мікрадоза будучыні, каб разумець сучаснасць, якая з кожным днём робіцца ўсё больш чужой. Выпуск нумар 1, нулявы ўжо быў, пачынаем. Буб, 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 будучыня. Сярэдзіна нулявых інтэрнэт для мяне тады быў чарноўным месцам, блогі пра фэнтэзі усялякія, фанацкія суполкі, дзе гуртам мы з ангельскай мовы перакладалі толькі апублікаваную апошнюю кнігу пра Гарры Потара, безліч нейкіх гасцявых старонак, гульнявыя форумы. Кожны сайт быў асобным сусветам, непадобным да нейкага суседняга. Тады забараніць дзецям інтэрнэт гучала прыкладна як забараніць дзецям бібліятэку. Вар'яцтва. Але звар'яцеў насамрэч не я. Змянілася тое, у што нам агулам прапануюць пускаць дзяцей. 21 ліпеня абедзве палаты французскага парламента ухвалілі закон, які забараняе сацыяльныя сеткі ўсім, каму няма 15 гадоў. У нацыянальным сходзе 279 галасоў супраць 81. Дзейнічаць ён пачне з 1 верасня. Тым жа законам тэлефоны выганяюць са старэйшых класаў. Раней забарона тычылася толькі сярэдніх і малодшых класаў. Выключэнні зрабілі для нейкіх онлайн-энцыклапедый, адукацыйных і навуковых каталогаў і платформаў для распрацоўкі адкрытага праграмнага забеспячэння. Яно в прынцыпе, гэта можна працягнуць за вушы як штосьці карыснае для навучання. Ніякіх пакаранняў для саміх дзяцей ці іхных бацькоў закон, зразумела ж, не прадугледжвае. Адказнасць кладуць на платформы. Макрон, які цягаў гэтую ідэю праз увесь свой другі тэрмін на посце пасадзе прэзідэнта Францыі, назваў ухваленне вялікім крокам наперад. Галоўнае тут не, зразумела ж, нейкія тэхнічныя дэталі, не тое, які менавіта механізм праверкі там прапісалі. Галоўнае, што дзяржава на ўзроўні закона прызнала ў голас. Гэты прадукт, сацыяльныя сеткі, шкодзяць дзецям. Не нейкі бацькоўскі чат гэта сказаў, не псіхолог на Ютубе, а парламент краіны з насельніцтвам у 68 мільёнаў чалавек. Францыя тут не самотная, больш за 20 краін ужо крочаць у гэтым напрамку. Данія рыхтуе закон таксама для 15-годак у гэтым годзе. Грэцыя абвясціла старт з 1 студзеня наступнага года. Малайзія, Інданезія увялі ўжо як такі парог 16 гадоў. Польская кіруючая партыя таксама піша свой праект, таксама арыентуецца на 15-годдзе. Гэта ўжо не нейкі асобны эксперымент адной краіны Францыі. Гэта сапраўдная глобальная змена у гэтым падыходзе да сацыяльных сетак, да разумення таго, чым яны з'яўляюцца і якія праблемы з сабой нясуць. Праблема толькі ў тым, што у нас ужо ёсць насамрэч палігон, і вынікі з гэтага палігона, яны насамрэч не суцяшальныя. Аўстралія выгнала непаўналетніх з сацыяльных сетак у снежні мінулага года, першай краінай у свеце. Кампаніі адрапартавалі пра 4,5 мільёны закрытых акаунтаў. Міністэрка сувязі адрапартавала пра поспех, а потым выйшла даследаванне, якое паказала, што не ўсё насамрэч так добра, як хацелася б у гэта верыць. Праца універсітэта Ньюкасла, апублікаваная ў British Medical Journal, які зараз знаходзіцца на вашых экранах. Гэтая праца паказала, што 408 падлеткаў, апытаных да закона і праз 3 месяцы пасля гэтага закона, і вось больш за 85% з гэтых падлеткаў
каго забарона тычылася наўпрост, яны працягвалі штотыдзень заходзіць мінімум на адну нейкую забароненую сацыяльную сетку, на сацыяльную пляцоўку. Таксама гэта ж прадэманстраваў і рэгулятар eSafety. У сваіх даследаваннях ён атрымаў прыкладна такія ж даныя, што тычыцца таго, наколькі эфектыўнай апынулася гэтая мера. Чаму агулам гэты доступ атрымалася захаваць? Рэгулятар eSafety у сваіх даследаваннях яны атрымалі прыкладна такія ж даныя. Прытым задавалі пытанне наўпрост бацькам, чаму вашыя дзеці захавалі доступ, агулам чаму так шмат дзяцей захавала доступ. І як апынулася, ніякіх VPN, ніякага хакерства з боку дзяцей. Соцсеткі проста яшчэ не спыталі іхняга ўзросту. То бок закон дзейнічае ўжо прынамсі 10-3 месяцы на момант выхаду гэтага даследавання, гэтай апытанкі. І тут прыводзіцца просты адказ. Ніхто ў дзяцей яшчэ не спытаўся пра іх ўзрост. У 67% крацей выпадкаў бацькі адказвалі менавіта так. Найдасканалейшая ў свеце сістэма верыфікацыі, пэўна, тут выпадаючае меню з выбарам узросту, і тое было б больш надзейнай абаронай ад дзяцей у сацыяльных сетках. Цяпер давайте вернемся да брытанскага апытання, пра якое я ўжо расказваў у роліку пра лічбавую цвіль. Дарэчы, яго можна яшчэ раз паглядзець, яшчэ раз прапіярыць, яно кароткае, але даволі такое ёмістае і вайбовае. Рэкамендую да прагляду. Вось, пэўна, можам з яго паслухаць урывачак, напрыклад, як гэта ўсё выглядала. На шчасце, моладзь гэта разумее. Так, я гучу як дзед, але раней было лепей. Сучасны інтэрнэт скраціўся да жменькі пляцовак, чые алгарытмічныя стужкі робяць з нас закладнікаў бясконцага дум-скролінгу. Дурнаватыя відэа, рэкламныя прынады і ружовыя кавалачкі чужога жыцця. Соцсеткі прымушаюць нас пражываць гэты дэкаратыўны фасад чужых будняў, параўноўваць, сумнявацца, губляць веру ў сваё. У мінулагодняй апытанцы паўдзельнічалі 1293 маладыя брытанцы ад 16 да 21 гадоў, то бок такая ўжо старэйшая ўзроставая група, старэйшая за ўзрост тых, за каго зараз вырашаюць, але тыя, хто ўжо правёў дзяцінства з інтэрнэтам у руцэ. Тады я даў вам лічбы пра тое, што амаль палова хацела б вырасці ў свеце без інтэрнэту, такім, якім яны яго прынамсі ведаюць. Але я тады прапусціў 3 лічбы, якія цяпер у новым забаронным вось гэтым кантэксце яны выглядаюць досыць важнымі. 79% лічаць, што тэхнакампаніі трэба законам прымусіць убудоўваць праверку ўзросту. 42% прызнаюцца, што самі пра свой узрост між тым хлусілі, калі пыталіся яго ў соцсетках розныя сайты. І 43% залезлі ў соцсеткі, у сацыяльныя сеткі, не толькі ў інтэрнэт, да 13 гадоў. То бок да мяжы, якую платформы устанавілі самі для сябе. Гэта, зразумела ж, не адкрыццё. Я тут хутчэй здзіўлены, што так мала, а не ўсе 100% падлеткаў гэта зрабілі. Але уважліва паслухайце гэта яшчэ раз. Тыя самыя людзі просяць паставіць замок, увесці праверку ўзросту і адразу тлумачаць, як яны абыходзілі абмежаванне. Гэта такое дакладнае апісанне таго, як пачуваецца чалавек унутры сістэмы, якая мацнейшая за яго. Хоча выйсці, ведае, што не выйдзе сам і просіць кагосьці замкнуць дзверы звонку. Усім адразу. А не так, каб у кагосьці заставаўся ключык ад гэтых дзвярэй. Тут я мушу расказаць пра сябе яшчэ раз. Я рос на вёсцы у нулявых, без тэлефона, без камп'ютара і без інтэрнэту да прыкладна 14 гадоў. Абмежаванняў заканадаўчых у маім выпадку на мне ніякіх не было, проста не было ні камп'ютара, ні інтэрнэту, ні нават мабільнага тэлефону з якой-небудзь паліфаніяй. І бавіцца было асабліва няма чым.
Глядзець у сцяну гадзінамі доўга немагчыма, таму даводзілася нешта прыдумляць. Доўгі час я лічыў гэта нейкім такім проста няшчасцем правінцыйнага свайго дзяцінства, але калі ў мяне з'явілася дачка, я стаў падазраваць, што мая адзінота, магчыма, і адзінота і нуда, магчыма, маглі згуляць нейкую ролю ў тым, кім я вырас і якімі когнітыўнымі магчымасцямі валодаю. Не суперскімі, але дастаткова, як мне падаецца, карыснымі. Пайшоў шукаць, што пра гэта агулам кажа навука. Ёсць даследаванне з універсітэта Каларада. Вучоныя падзялілі дзіцячы час на структураваны час. Гэта калі дарослы кажа, што і калі трэба рабіць. Заняткі гімнастыкай, там якія-небудзь, напрыклад, ці які музычны гурток, і неструктураваны час. Гэта калі дзіця аддадзена само сабе і вырашае само, чым сябе заняць, як пабавіцца. Потым вымерылі ў 76годак тое, што называюць самакіраванымі выканаўчымі функцыямі, executive functions. Гэта такая здольнасць самому паставіць сабе мэту, самому гэтай мэты трымацца і самому вырашыць, калі менавіта пераключыцца. Вынік такі, чым больш у дзіцяці неструктураванага часу, тым гэтая здольнасць лепшая. Дзеці, у якіх у жыцці было больш вольнага, нікім не расфасаванага часу, лепш давалі рады заданню, дзе трэба было самому сябе арганізаваць без нейкай падказкі звонку. Са структураванымі сітуацыя адваротная. Розніца паміж такімі дзецьмі вылазіла толькі тады, калі дзіцяці трэба было руляваць сабой самому, зразумела ж. Праца шырока разышлася ў медыа ў 2014 годзе, як пад загалоўкамі, што навука даказала, не записывайце дзяцей на гурткі. Але гэта было класічнае згвалтаванне журналістамі вучоных. У СМІ значна мацнейшая заява, чым тое, што насамрэч ёсць у артыкуле. Гэта, па-першае, карэляцыя. Гэта не эксперымент, дзе дзецям памянялі нейкім чынам структуру дня і потым замерылі вынік, што змянілася. Гэта быў такі фотаздымак іх стану, і самі даследчыкі гэта падкрэсліваюць. Цалкам можа быць і наадварот агулам. Дзеці, якія ўжо ўмеюць сябе заняць чымсьці, проста часцей аказваюцца ў сітуацыях, дзе ім даюць волю. А тых, хто без гурткоў разносіць хату, бацькі з большай верагоднасцю запішуць на якіх-небудзь карацістаў. З самой нудой карціна яшчэ больш заблытаная. Ёсць цікавая праца, якая б'е па гэтай маёй утульнай ідэі, што дазвольце дзіцяці нудзіцца і прыйдзе крэатыў. Нуда – гэта сігнал, што тое, чым я зараз займаюся, што я зараз раблю, мяне не задавальняе. Сігнал, як у выпадку з фізіялагічным жаданнем схадзіць у туалет. Сігнал толькі кажа, што трэба нешта змяніць, але не кажа, што менавіта і як гэта трэба зрабіць. У даволі шырока вядомай і цытуемай навуковай працы Сэнді Ман і Рэбекі Кадман людзям давалі перапісваць нумары з тэлефоннага справачніка, з тэлефоннага даведніка. Даволі такая нудная праца. А потым прасілі прыдумаць нейкія нестандартныя ўжыванні для пластыкавай шклянкі, якія ім давалі ў рукі. Знуджаныя прыдумлялі больш нейкіх нестандартных варыянтаў. Прычым група, якая нумары не перапісвала, а нудна чытала іх у голас, дала па выніку найлепшы вынік з усіх. Гучыць як пацвярджэнне маёй вясковай тэорыі, але каманда з універсітэта Ватерлоо 3 гады таму паспрабавала гэта паўтарыць і атрымала зусім адваротнае. Знуджаныя спраўляліся горш. Больш за тое, чым больш чалавек нудзіўся да эксперыменту перад яго пачаткам, тым горшыя ў яго былі адказы па выніках эксперымента. Паспрабавалі другі эксперымент. 148 чалавек 12 хвілін складаюць фігуры з 10 квадрацікаў і захоўваюць у галерэю тыя, што ім спадабаліся. Тут відаць не толькі вынік, але і шлях, як чалавек блукае паміж катэгорыямі, як доўга ён корпуецца з адной нейкай знойдзенай сваёй ідэяй. Арыгінальнасць лічылі па тым, наколькі рэдкія фігуры чалавек агулам змог знайсці. Сувязі творчасці з нудой зноў у гэтым эксперыменце атрымалася 0. Але вылезла цікавая насамрэч збоку.
Тыя, хто занудзіўся па ходзе задання, рухаліся карацейшымі нейкімі шляхамі, хутчэй пераскоквалі паміж катэгорыямі, захоўвалі больш фігур і часцей выходзілі з задання раней. Гэта як бы пацвярджае нуду як заклік да дзеяння, яна гоніць цябе далей, проста тое, куды яна цябе гоніць, не аказваецца часам больш арыгінальным ці цікавым. Так што калі вам хтосьці кажа, што нуда гэта навукова робіць вас геніем, ён вам хутчэй за ўсё не дагаворвае, таму што гэта не 100% адказ і ёсць даволі спрэчныя на гэты конт даследаванні. Альбо ж такая ўжо мая хутчэй заўвага, усе гэтыя эксперыменты праводзіліся на дарослых, то бок на ўжо сфармаваных нейкіх асобах. Можа, у маёй тэорыі пра дзяцінства і нуду ўсё ж такі ёсць нейкая рацыё у гэтым усім, таму што вось пра дзяцей я такога даследавання на жаль не знайшоў. Гэтыя вучоныя з універсітэта Ватерлоо ўсё ж заўважаюць, што Ман і Кадман апроч усяго замяралі і мроі падчас сваіх эксперыментаў. Мроі не ў сэнсе сны нейкія, а менавіта дэйдрымінг, тое, пра што чалавек мроіць падчас дня, як думкі у яго самі сплываюць у бок падчас нейкага нецікавага манатоннага занятку. Я думаю, усе вы з гэтым сутыкаліся ў сваім жыцці. Людзей нудзілі перапісваннем тэлефонных нумароў, а потым апроч задання на крэатыў пыталіся, ці мроілі яны падчас гэтага. І ключавая выснова даволі цікавая. Лепш за ўсё з творчым заданнем спраўляліся не проста тыя, каго занудзілі да смерці, а тыя, хто падчас нуды мроіў. Нуда сама па сабе, зразумела ж, гэта проста нейкае непрыемнае адчуванне пустаты, але рэагаваць на яе можна па-рознаму. Адзін будзе хапацца за тэлефон, другі пачынае хрумсцець пальцамі, трэці глядзіць проста ў сцяну ці дыванок на сцяне. Дарэчы, як варыянт, памятайце гэтыя дыванкі ў нашых бабуляў каля ложкаў з нейкімі лабірынтамі, з нейкімі фігурамі, чымсьці, за што мозг проста можа зачапіцца і думкі, глядзячы на гэты дыванок, у цябе разыходзіцца невядома куды. Цалкам магчыма, што менавіта блуканне, вось гэта блуканне думак, блуканне ў сваіх думках дае той творчы эфект, а нуда гэта толькі умова, пры якой вось гэтае блуканне можа узнікнуць. У мозгу ёсць так званая сетка пасіўнага рэжыму. Гэта тое, што уключаецца, калі вы не занятыя нейкай знешняй задачай. Гэтая сетка перабірае ўспаміны, збірае іх сэнсы, будуе нейкія мадэлі будучыні. Даследчыкі мяркуюць, што ў гэтым стане мы праводзім да паловы насамрэч часу, калі не спім. І любы яркі, хуткі, змястоўны кантэнт з гэтага рэжыму мозг выцягвае. То бок гэта штосьці, пэўна, падобнае да рэфлексіі, да вось гэтага блукання, да мрояў. Экран, ён здольны гэта ўсё знішчыць. Не проста займае вашу вольную хвіліну, ён спыняе вось гэтае блуканне думкі. А цяпер найбуйнейшая на сёння праверка таго, як кароткія відэа агулам звязаны з нашай галавой. Летась часопіс Psychological Bulletin, у ім каманда в'етнамца Лангуэна з аўстралійскага універсітэта Грыфіта, і яны зрабілі сістэматычны агляд 71 даследавання, у якім прынялі ўдзел пад 100 000 чалавек. Больш кароткіх відэа, горшыя когнітыўныя здольнасці. Вось такая выснова гэтага сістэматычнага агляду. Гэта што такое агулам когнітыўныя здольнасці, што мелі на ўвазе пад гэтым тэрмінам у гэтай навуковай працы. Гэта ўсё тое, чым мозг апрацоўвае інфармацыю. Гэта наша увага, гэта наша памяць, мова, здольнасць штосьці планаваць і здольнасць у час спыніць сябе, калі ты займаешься нейкім заданнем.
Не ўсе гэтыя кагнітыўныя здольнасці пацярпелі аднолькава, разважанне не пацярпела ўвогуле, памяць і мова крыху пацярпелі у тых, хто глядзіць шмат кароткіх відэа, а моцна прасела менавіта увага і тармазны кантроль. Гэта значыць здольнасць спыніць сябе, глядзець гэтыя відэа кароткія. Найцікавейшая дэталь, важна не колькі часу праводзіш, а як ты яго з тыктокам, з рылсамі, ў інстаграме, з шорцамі, у ютубе, як ты іх бавіш, гэты час праводзіш. Калі карыстанне мела прыкметы вось менавіта залежнасці, гэта страта кантролю, гэта немагчымасць адарвацца ад стужкі, гэта стужка пачынае перашкаджаць якімсьці тваім справам у рэальным жыцці, то у гэтым выпадку сувязь з горшымі кагнітыўнымі здольнасцямі яна была утрая мацнейшая, чым калі мералі проста праведзеныя гадзіны ў гэтай забаўляльнай праграме. А частота, то бок колькі разоў на дзень ты адкрываеш стужку, не давала нейкай сур'ёзнай сувязі ўвогуле. І яшчэ 2 нулі, якія варта запомніць: самаацэнка і вобраз цела. Тут сувязі ніякай не заўважылі і, то бок, замяралі самаацэнку, як чалавек успрымае агулам сваё цела на фоне іншых. І атрымалася, што ніяк гэта не ўплывае на гэтую самаацэнку, і насамрэч гэта разыходзіцца нават з ранейшымі аглядамі. Аўтары мяркуюць, што справа ў змесце. На тых самых платформах жыве і кульцік ідэальных якіх-небудзь целаў, і ў той жа час прысутнічае шмат кантэнту з бодзі-пазітывам, то бок прыгожыя, непрыгожыя людзі балансуюць там. Ёсць у гэтым усім баланс, таму вось у гэтым сэнсе на самапачуванне яны не ўплываюць, у адрозненне ад якіх-небудзь інстаграмаў. Узрост, дарэчы, нічога не мяняе. У падлеткаў і ў дарослых лічбы агулам аднолькавыя, то бок дафамінавыя механізмы платформаў працуюць аднолькава ў любым узросце. Тлумачаць гэта праз габітуацыю, то бок мозг прывучаны да хуткай яркай стымуляцыі, ён робіцца менш адчувальным да ўсяго больш павольнага, да чытання, да разважання, да нейкіх заняткаў, урокаў, да хатняй працы. Адна ва ўсім гэтым агаворка, без якой нельга. Амаль усе гэтыя даследаванні, яны таксама карэляцыйныя. Яны не кажуць, што відэа псуе увагу, не робяць такую выснову. Яны кажуць, што адно ідзе поруч з другім. Усё там, так, з гэтага боку трэба паказваць. Усё ідзе побач адно з адным. І цалкам можа быць, што чалавек, якому і так цяжка сабрацца, проста часцей уцякае ў стужку кароткіх відэа. Але гэта ўсё адное дэманструе, што гэта можа рабіць, як мне падаецца, гэтую праблему яшчэ больш глыбейшай. Кароткія відэа і соцсеткі гэтыя кароткія могуць паглыбляць гэтую праблемку. Дарэчы, пра агулам лічбы, спадзяюся, што ў мяне ёсць гэта, ці гэта не гэтае даследаванне, але таксама на цікавыя лічбы я наткнуўся. Глорыя Марк з каліфарнійскага, гэта не гэтае даследаванне, з каліфарнійскага універсітэта вымярае ўжо не адзін год, колькі часу чалавек трымаецца на адным экране, на адной нейкай старонцы, перад тым, як кудысьці пераключыцца, ці згорне, ці штосьці іншае адкрые. У 2004 годзе гэта было 2,5 хвіліны, у 2012 гэта ўжо 75 секунд, і цяпер гэта ўсяго 47 секунд. І вось гэты апошні цвік, тое даследаванне, якое зараз у вас на экранах, гартанне нуду не лечыць. Гэта даследаванне вучоных Тама і Інзліхта з універсітэтаў Таронта. Яно паказала, што пастаяннае пераключэнне і перамотванне ў лічбавых медыа робяць чалавека больш знуджаным, а не менш знуджаным. Занурэнне ў доўгі кантэнт зніжае нуду мацней за скаканне паміж кантэнтамі. То бок, TikTok гэта, здаецца, адзіны прадукт у гісторыі, які прадае вам абязбольванне ад той самай хваробы, якую ён сам і вам прышчапляе. Просто гениальна. То бок, давайте ва ўсім гэтым
шмат даследаванняў, расказаў, падвядзём рысу, а то навукі агулам шмат, а простых адказаў мала. Зараз паспрабую іх вам больш-менш сфармуляваць. Вольны час у дзіцяці і здольнасці кіраваць сабой ідуць поруч адно з адным. Калі дзіця умее кіраваць сваім пустым часам, гэта, пэўна, добра. Нуда, якая пры гэтым узнікае, сама па сабе геніем яго не зробіць. Гэта не вітамін, а гэта сігнал, які кажа, што нешта трэба змяніць, і на гэтым замаўкае. Магчыма, працуюць не пустата і не нуда, а менавіта мроі. Магчыма, плаваць у сваіх думках не так ужо і кепска у канцы да канцоў. Але алгарытмічная стужка соцсетак, як дафамінавая пастка, яна забірае менавіта гэта. Не вольную хвіліну, а забірае нашае блуканне ў думках у гэтую вольную хвіліну. Мы нудзімся, адкрываем TikTok ці Threads, дарэчы, і здольныя гартаць гэтыя стужкі бясконца, ахвяруючы якой-нибудь цікавай кнігай ці банальна добрым на гадзінку такім падкастам на Ютубе ці ў падкастапрыёмніку. Адкладвайце свае тэлефоны, халера вас бяры. Агулам усе гэтыя сацыяльныя сеткі, яны не лечаць вашу нуду, яны наадварот яе паглыбляюць і ствараюць, можна так сказаць. Сумленная ва ўсім гэтым агаворка, амаль усё гэта карэляцыі. Ніхто не адбіраў у паловы дзяцей тэлефоны на 10 гадоў, каб паглядзець, што з іх вырасце. І эксперыменты з нудой рабіліся на дарослых, на людзях, у якіх здольнасць займаць сябе ўжо нейкім чынам сфармавалася. Так што у майго вясковага дзяцінства алібі перад навукай усё ж такі яшчэ захоўваецца. Проста алібі гэта не 100% доказ. Тут я хачу, каб мы на хвілінчку спыніліся і паглядзелі, як гэтая машына агулам уладкаваная знутры, бо без гэтага ўся размова пра забароны, размова пра проста зводзіцца да слабой волі дзяцей. Так, не тая спасылка. Асновы агулам ведаюць яшчэ з 50-х гадоў, дзякуючы стваральніку гэтай кніжкі Б.Ф. Скінеру, Бурхусу Фредерку Скінеру, амерыканскаму псіхолагу, які паказаў, што жывая істота найдаўжэй і найзацяцей паўтарае дзеянні не тады, калі ўзнагарода прыходзіць кожны раз, а тады, калі яна прыходзіць нейкім чынам непрадказальна. Гэта называецца зменлівым суадносным падмацаваннем, і гэта той самы прынцып, на якім працуе, хто бы вы думалі, аднарукі бандыт, ігральны аўтамат. Праз 40 гадоў пасля Скінера Вольфрам Шульц ужо на нейронах, так, дзесьці тут у мяне было, здаецца, гэты артыкул, вось ён, больш у бясплатнай форме знайшоўся. Дык вось, Шульц, ён прадэманстраваў ужо на нейронах, прадэманстраваў і растлумачыў, чаму менавіта так адбываецца. Ён чакаў, што дафамін выдзяляецца ў момант узнагароды. Аказалася, што не. Дафамінавыя нейроны рэагуюць на сігнал, які узнагароду прадказвае, а на саму узнагароду ён ужо амаль не рэагуе. То бок, дафамін – гэта не хімія задавальнення, гэта хімія чакання задавальнення. І сігнал мацней за ўсё тады, калі вынік агулам невядомы. Цяпер давайте зробім такі лёгкі мысленны эксперымент. Уявіце сабе інтэрфейс стужкі Threads. Я вось адразу, калі заходзіў толькі ў Threads, першыя разы мне вельмі падабалася, як там працуе, з якой анімацыяй і з якой тактыльнай аддачай, з тактыльным водгукам, вось гэтым хаптик-фідбэкам працуе функцыя пацягнуць уніз і абнавіць стужку навінаў, алгарытмічную тую стужку. Ты цягнеш уніз, і яна так прыгожанька запаўняецца, вось гэтая какашка трэцавая намалёваная. І яшчэ ёсць такі прыемны тваім рукам вібрацыя з тэлефона ў гэты момант спрацоўвае. І агулам гэты жэст пацягнуць і абнавіць, ён механічна насамрэч тоесны рычагу аўтамата. Вось гэтага ігральнага аўтамата,
калі што. Бясконцая стужка, яна не мае натуральнага канца, яна не мае нейкай кропкі, дзе ты можаш спыніцца. Чырвоны кружок з лічбай, дзесьці ён тут мусіць быць, да прыкладу, вось такі чырвоны кружок, які, пэўна, усе вы добра ведаеце. Ён можа быць на цэтліку на працоўным экране вашага смартфона, на пункце меню самой соцсеткі, і гэта таксама сігнал, які абяцае штосьці. Магчыма, нейкі engagement з вашым контентам. Хтосьці паставіў вам лайк, напісаў добры каментарый, і гэта ўсё таксама прадказвае, але не гарантуе, што менавіта гэта здарылася. Там можа быць якая-небудзь херня насамрэч. Чысці пост, які табе рэкламуюць, калі ты доўга ў соцсетку не заходзіш, ты потым і адчыняеш, соцсетка спрабуе цябе заэнгейджыць, яна там праз дзень, праз 2, праз 3 пачынае цябе пушы кідаць. Вось паглядзі, што напісаў гэты. Паглядзі, хто тут высраў, што такое цікавенькае. Хочаш у гэты срачак заскачыць, проша бардзо. Карацей, ты не ведаеш, што там можа быць. Але ты ўжо клікнуў, ты дофамін ужо выдзеліўся, скрынка Пандоры ўжо адчыненая, і ты ўжо ўнутры гэтай соцсетачкі глядзіш, хто табе дзе што напісаў, хто цябе дзе палайкаў. Ніводзін з гэтых элементаў не з'явіўся ў сацыяльных сетках выпадкова. Былы дызайн, вось гэта якраз яго артыкул, дызайн-этык Google Трыстан Харрыс называе смартфоны ігральнымі аўтаматамі проста ў вас у кішэні. Ён, па сутнасці, не перабольшвае, гэта не нейкі такі мастацкі вобраз, а апісанне канструкцый, што маюць у сабе прынцыпова аднолькавыя элементы, базавыя. А цяпер, калі да гэтага, да ўсяго прыкласці падлетка, during adolescence, да, вось гэты артыкул. Так, пачакай, вось тут ён, не, гэта не тое. Гэта пра self-control, тоже цікава. Карацей, у падлеткавым мозгу сістэма ўзнагароды, яна ідзе праз вентральны стрыятум. Сталее гэтая сістэма рана, а прэфрантальная кара, якая адказвае за тармажэнне, яна дабудоўваецца найдаўжэй з усяго мозгу чалавека і не завяршае вось гэтае будаўніцтва да сярэдзіне прыкладна 3-га дзясятка яго жыцця. То бок, педаль газу, дзе мы атрымоўваем задавальненне, яна ўжо ў нас ёсць, але вось тармазы, яны яшчэ не прыехалі з Аліэкспрэса на наш склад. І прычым сацыяльнае прыняцце запускае ў гэтай сістэме тую самую рэакцыю, што і грошы ў гэтай сістэме вентральнага стрыятума, што і атрыманыя грошы, што смачная ежа, падабайка для мозгу — гэта літаральна ўзнагарода. Я гэта па сабе ведаю. Тут не трэба быць вучоным, вучоным, каб гэта ўсё ведаць. На падлетках гэта паказалі проста ў лоб. Вось такі цікавы ў 16-м годзе эксперымент правялі. Зрабілі літаральна ў лоб. Зрабілі fMRI, Functional MRT, і зрабілі сімулятар Інстаграма, і калі падлетак бачыў, што яго фота сабрала шмат лайкаў, у яго свяцілася прыкорка вось гэтая, звязаная з узнагародай. Падабайка для мозгу — гэта не метафора ўзнагароды, нейкая эфемерная, гэта штосьці сапраўднае на ўзроўні грошай, на ўзроўні смачнай ежы, цудоўнага бургера, крылышак з KFC. KFC, нясіце грошы, я гатовы з вами закалабіцца. Люблю острыя крылышкі. Так, карацей, мы ўзялі даволі небяспечную схему падмацавання, праз якую мільёны дарослых узалежніліся да азартных гульняў, да аднарукіх бандытаў, і накіравалі вось гэтую сістэму на істот з наўмысна недабудаванымі ці нават адсутнымі тармазамі. Таму агулам, як мне падаецца, найважнейшае, так, гэтую спасылку я ўжо страціў, халера, але агулам найважнейшая ва ўсім гэтым падзея года, магчыма, увогуле не парламенцкая вось гэтая забарона,
у Францыі ці ў якой іншай дзяржаве. 25 сакавіка у Лос-Анджелесе прысяжныя прызналі Мета, ён жа былы Facebook і Google вінаватымі не ў кантэнце, а ў дызайне, у тым, што іх прадукты спраектаваныя такім чынам, каб чапляць падлеткаў, каб энгейджыць гэтых падлеткаў, каб яны не маглі адарвацца ад гэтых алгарытмічных стужак. Прысудзілі 3 мільёны кампенсацыі плюс 3 мільёны штрафных. Сума для гэтых мегакарпарацый, яна проста смешная, зразумела ж, але значэнне не самого прысуду, не тых грошай, якія яны заплоцяць. За гэтай справай стаіць каля 2000 іншых пазоваў ад бацькоў і розных школьных акругаў да сацыяльных сетак. Цукерберг сведчыў перад прысяжнымі асабіста, расказваў пра алгарытмы Фейсбука. Snapchat і TikTok яны агулам вырашылі не даводзіць да суда гэтую справу, а залатвіць яе яшчэ да пачатку працэсаў. І таму што відаць, што хутчэй за ўсё палічылі, будзе танней проста заплаціць грошы і адкупіцца, чым удзельнічаць у гэтым прэцэдэнце. І розніца агулам даволі адчувальная. Забарона з боку дзяржавы кажа дзіцяці, што ты не заслужыў сюды хадзець. Табе яшчэ няма 15, вось падрасцеш, тады пойдзеш, вось тады мы цябе запусцім у гэты свет аднарукіх бандытаў. А суд у Амерыцы сказаў соцсеткам, што вы да гэтага давялі. Вы зрабілі гэтых аднарукіх бандытаў, by design, вы за гэта мусіце адказваць. Вы за гэта мусіце несці адказнасць. Таму я і застаюся прыхільнікам насамрэч абмежаванняў, але з адной папраўкай. Даследаванні пра неструктураваны час дзяцей, яны не кажуць, што забярыце тэлефон і вашае дзіця стане разумным. Яны кажуць, што дайце час, які дзіця можа запоўніць само, даць яму самастойнасць. І гэта два розныя такія рэцэпты, і французскі закон выконвае з гэтай паловы толькі першую. Ён забірае дзіця, у якога забралі TikTok, яно не атрымае умоўна панадворак, яно не пойдзе ў TikTok, але яно пойдзе ў YouTube, яно пойдзе ў якія-небудзь відэагульні, яно пойдзе ў Roblox, у Fortnite. Можа гэта, дарэчы, лепш у Майнкрафт хайдзе. Вось у Майнкрафце мне падабаецца супольнасць Майнкрафта, яна мне падаецца лепшая. Вось забарона без другой вось гэтай паловы, без таго, каб сказаць соцсеткам, што гэта вы да гэтага давялі, гэта ўжо не выхаванне, гэта якраз такі перасаджванне з адной іглы на нейкую наступную іглу, але ўжо папазней, калі ты станеш дарослым, мы цябе на гэтую іглу пасадзім. Карацей, лёгкіх адказаў у гэтым тым, чы можна і ці трэба агулам забараняць сацыяльныя сеткі няма. Спадзяюся, што я дам вам дастаткова шмат кантэксту, каб вы змаглі ва ўсім гэтым больш-менш разабрацца самі. І спадзяюся, што вы можаце ацаніць, што даволі шмат гэтага кантэксту, і ён даволі такі, як мне падаецца, цікавы. Таму што да гэтай тэмы ёсць два спосабы, як можна падысці, як зрабіць такі выпуск. Першы — гэта адкрыць 3 артыкулы, скласці іх разам і выкласці праз гадзінку. Так сёння робіць шмат хто. Гэта хуткі выраб і хуткае спажыванне кантэнту. Другі спосаб гэта прачытаць першакрыніцы, знайсці гэтыя першакрыніцы, парэсёрчыць даволі глыбока. На вось гэты канкрэтны кавалак за нашымі ўжо спінамі пайшло больш за 8 гадзін працы і 20 першакрыніц, не пераказаў і нейкіх чужых пераказаў, а саміх вось гэтых дакументаў, саміх справаздач і саміх даследаванняў, якія вы бачылі на сваіх экранах у відэаверсіі. Калі будуць у мяне сілы, выкладу транскрыпт гэтага на асабісты сайт з усімі спасылкамі. Гэта крыху зойме часу. Я раблю, як вы зразумелі, ўжо менавіта другім вось такім спосабам. Ён павольны, яшчэ і на беларускай мове.
і на ім не разганяюцца асабліва лічыльнікі праглядаў. І як мне падаецца, такога кантэнту бракуе не толькі на беларускай мове, але і на больш нейкіх папулярных мовах свету. Папраўце мяне, калі я памыляюся, можа я занадта высокага меркавання агулам пра тое, што я раблю. Ва ўсялякім разе такі кантэнт стаў магчымы таму што за яго плацяць канкрэтныя людзі на патрыёне і на маім сайце. Іх імёны вы бачыце ў бягучым радку на відэаверсіі. Асобна хачу падзякаваць магнатам мова.хау, Дмітрый Суднік, Хімік 94, Алексей Гуляў, Алесь, Алексей, Яўген Барановскі, Мармоль, Іван Янчук, Вожык, Георгій Пугачоў, Алексей Адамович, Сергей Мухін, Александр Ціткоў, Алесь Кароза, Влад Саўченко, Александр Кашэўскі, Алексей Гомза і Райдер 13. Страшна ўявіць, але некаторыя з гэтых людзей падтрымліваюць мяне амаль бесперапынна на працягу больш ці на працягу больш чым 3 дзесяткаў месяцаў. Там у мяне быў паўгадовы перапынак, але усім вам вялікі дзякуй за гэтую падтрымку. Нагадаю, што вы слухалі нумар 1 падкаста «Бубу будучыня». З вамі за мікрафонам быў Віталь Аляхновіч, і на гэтым усё. Вялікі дзякуй за ўвагу. Бывайце.